Свет веселый, яркий аллея. Тут рознае бывае. Калі пачнецца дым, рой імгненна прымчыць. Лезь паклічам, а ён ужо тут. Не дасць агню нас крануць. І калі убачым агонь, зможам мы захоўваць спакой. Бо прыйдзе рой, мы вучымся бяспечна, з камінам жыць і свечкай. Настаўнік дапаможа, скажа рой, што нельга, што можна, што рабіць, як ратавацца, калі рэчы загарацца. І пажарную бяспеку лёгка і без паспеху вывучым. Пожарная бяспека з роем. Не забывайте выключать газ. Мама, што ты робіш? Трускалкі! Мы зварым трускалачнае варэнне і будзем намазваць на тосты. Ура, супер! Трускалкі дай! Не чапай! Яны для варэння! Годзе, там на ўсё хопіць! Дзеці, перастаньце сварыцца, я прыгатую варэнне, добра? Добра! Ах, варэнечка! Мама, я такі галодны! Амаль гатова! Хай трохі пакіпіць. Ну, а можна пакаштаваць? Не! Ды чаго ты? Варэнне мажуць на тосты. Гэта традыцыя. Люсі, схадзі, калі ласка, па хлеб. Добра, мама. Што такое? Мама, глядзі! Мой хлеб! Вярні! Люсі, не плач. Купім новы. Люсі, дасі мне панесці пакет? Не, я буду ахоўваць яго ад непаслухмяных сабак. Дружок, напэўна, ўсё варэнне з'еў. О, не! Мама, хутчэй, бо ён з'есть варэнне. Расслабься, Люсі, варэнне на пліце, дружок не дацягнецца. Дзеці, я забыла выключыць пліту. А што будзе, калі не выключыць? Варэнне перакіпіць, а пліта загарыцца. Варэнне выкіпіць? Ды не ў гэтым праблема, наш дом можа згарэць. Не! Асцярожна! Разыдзіцеся! Яблоки рассыпались. Мама, хутчэй! Так, бягу. Гэй! Вы там нормально? Усё добра, дзякуй. Мы амаль дома. Давайте, хутчэй! Дзеці, ідзіце за мамай. І тут перакрыта, як так? Мама, што будзе з дружком, калі дом загарыцца? Дружок, прабач, што злавалася на цябе. Не, гэтага не будзе. Хадзі, мама. Вось, пройдзем так. Наперад хадзем дадому. Ты крутая, мама. Трымайся, Люсі! Люсі! Ну вось, мы амаль прыйшлі. Давайте трохі паскорымся. Пітер!
Пітер, Рой? нешта здарылася? Дружок застаўся адзін дома, а я забыла выключыць пліту. Давайте проверим. Дружок! Дружок! Га? Вітаю, што з вами? Дружок! Добра, што Роберт выключыў пліту. Магла б здарыцца катастрофа. Прабач, Рой, мне трэба быць уважлівей. Раскажу вам правілы бяспекі з газавай плітой. Калі пліта працуе, не пакідайце яе без нагляду. Каструля можа перагрэцца і загарэцца. Або ежа перальецца, пагасіць агонь і выпусціць газ. Перад тым, як уключыць пліту, пераканайцеся, што не пахне газам. Калі газ выйшаў, а вы ўключыце агонь, можа здарыцца выбух. Будьце асцярожныя. Таксама правярайце, ці загарэўся агонь. Калі ўключыць пліту без агню, то выцеча газ. Не забывайце перакрыць газ, калі скончыце гатаваць. Калі баіцеся забыць, усталюйце таймер з напамінам. Абавязкова. Дзякуй, Рой. Мама, а цяпер можна варэнне? Так. А дзе яно? Я паставіў на стол. Дружок! Шчыра дзякуем Станіславу Янукову, Валерыю Мяцельскаму, Мацею Маланцыялі-Неваяйковым, сям'і Анфімавых, Яўгену Бараноўскаму, Ігару Тарасу, Паўлы Кацярыне Хівукам, Сяргею Адзянцу, Сяргею Еніну, Вітушцы і Ірыне, Іллі Мірончыку і ўсім фундатарам за падтрымку.